Вітаю! Ведаеце, часам у самых звычайных рэчах, нават у граматыцы, могуць хавацца цэлыя гісторыі. Вось сёння мы якраз і паглыбімся ў адну такую, у тое, як мы выказваем кантраст у нашай мове. Просто падумайце. Нашы думкі, гісторыі, якія мы расказваем, па сутнасці трымаюцца на кантрасце. Так, мы ж усё час нешта параўноўваем, нешта супрацьпастаўляем. Гэта, можна сказаць, наш галоўны інструмент, каб асэнсаваць свет вакол. І вось вам яскравы прыклад. Цытата Янкі Маура. «У мяне звычайныя нервы і эмоцыі, але я прыглушаю іх свядомасцю». Проста услухайцеся. Усяго одно адзінае слова «але», і яно цэлком мяняе ўспрыманне ўсяго сказа. І вось тут і ўзнікае пытанне. Як? Як такое каротенькае слова можа мець такую велізарную моц? У чым яго сакрэт? Ну што ж, давайте паспробуем у гэтым разабрацца. А адказ, насамрэч, хаваецца ў граматыцы. Такія магутныя словы называюцца супраціўнымі злучнікамі. Уявіце сабе, што гэта такія спецыяльныя інструменты ў нашай моўнай скарбонцы, якімі мы і ствараем кантраст, робячы думкі больш выразнымі. Так, і ў беларускай мове ёсць, так бы мовіць, свой асноўны набор такіх інструментаў. Іх усяго 6. Давайте на іх і паглядзім. Вось яны, нашыя 6 галоўных герояў. Але, ды, толькі, затое і аднак. Гэта і ёсць тая аснова, з якой мы будзем сёння працаваць. І што важна разумець, кожнае з гэтых слоў мае сваё асаблівае адценне. І вось тут, ведаеце, пачынаецца самае цікавае. Можна падумаць, што ўсе яны робляць адно і той же. Але не, яны працуюць па-рознаму. Гэта не проста сінонімы. Па сутнасці, яны ствараюць два абсалютна розныя тыпы адносін паміж ідэямі. Добра, давайте пачнем з першага тыпу. Назовём яго такім мяккім параўнаннем. Тут няма ніякага острага канфлікту, проста супастаўленне. Калі казаць проста, то гэта калі мы паказваем, што ёсць нейкае разрозненне паміж двумя думкамі. Яны не ваююць паміж сабой, а нібыта існуюць паралельна побач. І вось проста цудоўны паэтычны прыклад, каб гэта адчуць. Мне рукі азяблыя полымя грэла, а роднае слова сагрэла душу. Глядзіце, адна ява ж не адмяняе другую, правда? Яны проста стаяць побач. Полымя грэе рукі, а слова душу. Простае і прыгожае параўнанне. Так, з гэтым разабраліся. А цяпер пераходзім да другога тыпу, і ён значна больш драматычны. Тут ужо ўсё будзе куды васпрэй. Гэта ўжо супрацьпастаўленне. Тут адна частка выказвання не проста адразняецца ад другой, а рэзка ёй супярэчыць. Адна ідэя, па сутнасці, кідае выклік іншай. Гэта ўжо сапраўдны канфлікт. І вось прыклад, які ўсё ставіць на свае месцы. Днём всё яшчэ было горача, затое ночью працінуў холад. Адчуваеце? Спёка і раптам пранізлівы холад. Гэтыя две рэчы проста не могуць існаваць адначасова. Адно выключае другое. Ну што, давайте цяпер паставім іх побач, каб канчаткова всё зразумець. З аднаго боку у нас супастаўленне, мяккае параўнанне, полымя і слова, а з другога супрацьпастаўленне, рэзкі канфлікт, спёка і холад. Ну як? Цяпер розніца відавочная, правда? Добра, з тэорыяй, здаецца, ўсё ясна. А зараз давайте паглядзім, як гэта ўсё працуе ў жыцці, у сапраўднай гісторыі. Вось ёсць такая невялікая, але вельмі мудрая прыпавесць пра хлеб. Такім чынам пачынаецца ўсё з таго, што чалавек скарджыцца, які ж цяжкі ў яго мех з хлебам. І тут хлеб яму адказвае: «Не, чалавеча, не ты мяне нясеш, а я цябе нясу». Бачыце? Вось яно супастаўленне са злучнікам «а». І яно адразу мяняе ўвесь ракурс. Ну, чалавек раззлаваўся і вырашыў той мех проста выкінуць, а хлеб яго папярэджвае: «Кідай, але потым не кайся». І вось тут ужо ў нас злучнік «але». Ён стварае вострае супраціўпастаўленне паміж учынкам і яго магчымымі наступствамі. Напружэнне расце. Ідзем далей. Праходзіць час, чалавек стаміўся, згаладаўся і думае:
Далей ісці трэба, аднак падсілкавацца не шкодзіла б. Вось ён паваротны момант. Злучнік, аднак, паказвае гэтую внутраннюю супярэчнасць. Трэба ісці, але сіл ужо няма. Тут і пачынаецца шкадаванне. У выніку ён, канешне, все зразумеў, але было ўжо позна. Глядзіце, якая простая гісторыя, так? Але вся яе глыбіна, уся мараль пабудована ўсяго на некалькіх вось гэтых маленькіх словах-злучніках. Так, гэтая прыпавесць пра хлеб вельмі добра паказвае, якую сілу маюць гэтыя словы. Давайце цяпер коротка падсумуем, што ж мы ў выліку маем. Самае галоўнае, што трэба зразумець, гэта ўсё не проста нейкія там сумныя правілы з падручніка. Не, гэта самыя сапраўдныя цаглінкі, з якіх мы будуем нашы гісторыі, нашы аргументы і складаныя думкі. Гэта аснова камунікацыі. І выснава тут такая: маленькія, часамі непрыкметныя словы ствараюць вялікія, важныя ідэі. Усяго адно слова. І яно можа цалкам змяніць пункт гледжання, стварыць драму або дапамагчы ўбачыць глыбокую праўду. І напрыканцы хацелася бы пакінуць адно пытанне для роздуму. А якія кантрасты вызначаюць наш з вамі свет? І як вось гэтыя самыя маленькія словы дапамагаюць нам расказваць гісторыі і самім сабе, і іншым? Падумайце пра гэта. Дзякуй.